2, 3. Ну як, падабаецца? А давайте паспрабуем яшчэ адзін варыянт. 1, 2, 3. Ой, вось такія цудоўныя зоркі сёння прыляцяць у ваш сон. Добрый вечер, прывітанне. Прабачце, трошкі спазнілася. Яночка, ты своечасова. Паглядзі, якія ўзоры для прыгожага сна я падрыхтавала. 1, 2, 3. Ой, здорова як! Трэба гэта Бусіку паказаць. Ён вельмі любіць усё, што захаціць. Буслік, прыходзь хутчэй. Будзем разам прыдумваць узоры для сна. Бусік, ну ты дзе? Ну, хадзі хутчэй. Буслік, ау! Буслік! Нешта незразумелае адбываецца. Бусліка нідзе няма. Ён жа ніколі не спазняецца. Так я пачынаю хвалявацца. А калі ён згубіўся і зараз сядзіць і кліча на дапамогу? І, напэўна, плача. Ой-ой-ой-ой, што ж рабіць, што ж рабіць? Трэба хутенька яго шукаць. Пабеглі. Але куды бегчы, мы не ведаем, дзе ён. Як куды? О, на нашу дзіцячую пляцоўку. Там дзе арэля і каруселі. Ой, Буслік вельмі любіць там гуляць. Добра, Яночка, збегай туды, можа, забавіўся наш маленькі. Я мігам. І калі ён там, адразу вядзі сюды. Добра. Так, ну дзе ж можа быць наша бусляня? Фух, Феечка, на дзіцячай пляцоўцы яго няма. Я усюды паглядзела. А ён не мог ад нас у пакоі схавацца. Лічыце, Буслік у хованкі вырашыў з намі пагуляць. А давай знойдзем нашага выдумшчыка. Вы шукайце за камодай. Добра. А я подставлю. Ку-ку. Не, Яночка, а за камодай яго няма, што ў цябе? І пад сталом Бусліка таксама няма. Няма. І што гэта значыць? А тое, што нашы пошукі працягваюцца. Ой-ой-ой, і куды пабяжым шукаць? Так, што ж рабіць, што ж рабіць? Што ж рабіць, Феечка, што ж рабіць? А мы патэлефануем яго сябрам. Можа, якую важную інфармацыю раскажуць. Феечка, пачніце з Сярожы. Сярожы. Добры вечар, Сярожа. Так, гэта фея з калыханкі. Так, і Яна. І Яна. Адкажы, калі ласка, а ты не бачыў сёння Бусліка? Зараз бачыш? Ён у цябе? Чай п'е? Не-не, добра, што ён жывы і здаровы. Але перадай яму, калі ласка, чтоб хутенька ляцеў дамоў. Дзякуй. Бывай, Сярожа. Феечка, ну як жа добра, што Буслік знайшоўся. Так, мы так хваляваліся. Так хваляваліся яшчэ як. Хваляваліся. Я ўжо тут. Як добра, што ты з'явіўся, Буслік. Мы цяпер цябе нікуды не адпусцім. Яночка, Феечка, вы чаго? Ты ведаеш, як мы хваляваліся, пакуль цябе шукалі. А я і не думаў, што вы мяне шукаць будзеце. Мы з Сярожам сустрэліся, пагулялі на дзіцячай пляцоўцы ў двары, а потым ён мяне ў госці запрасіў. І ты адразу пайшоў? Вядома, у яго цікавыя гульні і яшчэ шчаня маленькае. Мы яго дрэсіравалі. А нам пра свае госці ты сказаць забыўся? Я не падумаў, што вы хвалявацца будзеце. Мы з Сярожам вельмі весела гулялі. А мы такога наўяўлялі, пакуль цябе шукалі. Буслік, паабяцай, што не будзеш больш губляцца. Вядома, не буду, абяцаю. А давайте разам узгадаем спецыяльныя правілы, якія неабходна памятаць усім, хто лічыць сябе самастойным і без дарослых ідзе гуляць. А такія ёсць? Так, правіла першае. Заўсёды папярэдзіць, з кім і куды вы ідзеце гуляць. Трэба было вам, Феечка, сказаць, што я іду ў двор з хлопчыкам Сярожам. Так? Правільна разумееш. А цяпер правіла другое. Калі ты дамовіўся гуляць толькі ў сваім двары, там і гуляй. А тое прыйдзецца бегаць і шукаць вас да самай ночы.
ночі. Да ми гуляли у дворі. Ми зовсім недавно в гості пішли. Треба було попередити нас, що ти гостить відправився. А у мене телефона з собою не було. Що мені треба було спочатку до вас забігти, а потім у гості йти? Можна було і так зробити. І ще обов'язково вивчити на пам'ять адрес і телефон батьків. Тому що у знайомим на перший погляд двори можна було заблитатися. Ой, як добре, що я не заблитався, коли від сябра біг. А коли спотребиться допомога, ти до кого звертатися будеш? Гэта я добре ведаю. До міліціонера. А коли яго няма побач? Тады не ведаю. Ось. Можна смело підійти до матуль з дітьми і попросити допомоги. Ці зайти у краму і звернутися до продавця. Звичайно, ніхто не відказує малим у допомозі. Можна навіть написати свій адрес на невеликій картці і покласти у кишеню. Тоді у складаній ситуації вам буде простіше згадати номер дома, квартири чи телефона. Здається, нема нічого складаного у гэтых правилах. І правда нема. Головне на їх не забуватися. Тоді ваші батьки не будуть хвилюватися, а у вас буде добрий настрой. І ще обов'язково треба пам'ятати про час. Домовилися гуляти 2 години. Ровно про 2 години, будьте дома. І гэта я буду пам'ятати, Яночка. А разом ми пам'ятаємо, що надійшов час мультфільм глядіть. Уладковуйтеся, глядім. Ну а зараз саме час чистити зубки, мити варики і кластися спати. У мене якраз є новий узор для пригожого сну. Покажите. Довгий день, теплий день, отплыває за облаки. Синій тінь, сонний тінь, отползає в кут далекий. Збігли зайки всі в лісі, змокли птушок голоси, і бусли в гнездо сховали своє довгі носи. Баю-бай, баю-бай, ваченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, ваченяти закривай. Покрийся на росе, потухають зорки з плюшки, гулі всі, казки всі, поховані під подушки. Спять і мишки, і стрижі, спять машини в гаражі. Ти так само каля мами, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, ваченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай.